сказаць нелегітымнаму рэжыму, што ён павінен чыніць межы для беларусаў, каб беларусы маглі свабодна в'язджаць і выязджаць з тэрыторыі Беларусі. Мы гэтую акцыю распаўсюджваем, і ўжо ў Літве нас вельмі моцна падтрымліваюць нашыя сябры. Спадзяемся, што нас далучыцца яшчэ некалькі пунктаў пропуска і ў Польшчы, таксама і ў Латвіі. Политзаключенным. Свободу политзаключенным. Свободу политзаключенным. Свободу политзаключенным. Свободу политзаключенным. Открывай границу.